Не класікай адзінай, так можна сказаць, пра фестывальную палітыку студзеньскіх вечароў. Яе стваральнікі знаёмяць публіку не толькі з рознымі імёнамі і манерамі выканання твораў, але і з рознымі напрамкамі сусветнай музыкі. Джаз на фестывальнай сцэне прапісаўся не так даўно, але, мяркуючы па рэакцыі залы, трывала і надоўга. Амерыканец польскага паходжання з беларускімі каранямі Гары Гутман на студзеньскіх вечарах ужо трэці раз. 4 гады таму, дзякуючы фестывалю, ён упершыню ступіў на зямлю, якая нарадзіла яго дзядулю. З той пары адзін з самых папулярных трубачоў сучаснасці разам са сваім квартэтам пастаянны ўдзельнік. І не пытайцеся ў мяне, дзе я на гэтай планеце. Я паўсюды. І ўвесь сусвет у адной маёй песні. Запрашаю вас у мой свет. Той, хто выступаў перад членамі каралеўскай сям'і ў Лондоне і перад прынцэсай Грэйс у Нью-Йорку, спяваў на лепшых сцэнах свету, можа запроста выступіць і ў Брэсце. Студзеньскія вечары паспяхова даказалі гэта на прыкладзе Лорейн Браун, спявачкі соул і джазу з Великабрытаніі. Акрамя іншага, за такія падарункі і любяць фестываль. Мы любим музыку, классическую музыку в меньшей степени, любим больше джаз, а, в принципе, джаз, он близок к классике. Очень, конечно, понравилось. Мне довелось посетить все 29 фестивалей, и сегодня 30-й фестиваль. Я надеюсь, что впереди меня ждут встречи с замечательными музыкантами высокого уровня, мастерами оперного искусства, мастерами мировой сцены.